Я шчаслівы чалавек у карпорацыі. Я ў гугле плюс-мінус 10 гадоў. Як дзяўчына з беларускай вёскі трапіла ў Google. Слухай, на сённяшні дзень. раніцы ў Дубліне ты з такімі пытаннямі заходзіш. Гэта ж неяк не сэксі там турбавацца пра грошы. Расчаравалася ў капіталізме, пайшла працаваць фатографкай. Ніколі ў жыцці я больш не вазьму цяпку ў рукі. Гэта прафесія для вельмі багатых людзей. Слухай, стала там самым папулярным коучам у Дубліне ў нас. Вау, слухай. Тыпу, пацерпі, мне нешта будзе. Усім прывітанне, мяне зовут Тацяна Дзямчук, і гэта падкаст «Праца Ваца». Ну, прывітанне. Добрый день. Мы как радиоведущие с тобой тут зараз. Добрый день, паважанае спадарства, слухачы і слухачкі. Вельмі рады вас сёння мець на нашым эфіры. У Варшаве 9 гадзін 00 хвілін. Вот это вот у Дубліне 8 раніцы. Добрый день. Ура! Думала, з чаго пачынаць, і ведаеш, все роўна пачну са свайго традыцыйнага пытання. Ведаеш, дзе ты на сённяшні дзень, дзе ты зараз? У першую чаргу я знаходжуся ў Ірландыі, горад Дублін. Тут я ўжо жыву амаль 8 гадоў. Ну, дарэчы, у нас быў перапынак. In total гэта 10 гадоў. Я, напэўна, скажу, што ў мяне будзе проста вар'яцкая трасянка, англійска-беларуская. Выбачайце, але майце на ўвазе, што я 20 гадоў не жыву в Беларусі, і больш за тое я жыву ў англамоўным асяроддзі. Таму я буду намагацца як мага лепш размаўляць беларускай, але я думаю, што без англіцызму я нікуды не дзенуся. Так, я ў Дубліне, я працую ў Гугле, я працую на 80%, то бок мой працоўны тыдзень гэта панядзелак, чацвер, і это я зрабіла такім чынам спецыяльна, каб у мяне заставаўся час на свае ўласныя праекты ў пятніцу. Вось сёння пятніца, мы з табой, дарэчы, сустракаемся. Па пятніцах я займаюся, па-першае, нетворкінгам, камунікацыямі з цікавымі людзьмі, па-другое, я вяду сваю коучынг-практыку, і рэшткі часу, калі яны дастаюцца маёй дысертацыі, над якой я працую, доктарскай дысертацыі на тэму коучынга. Неяк так. Напэўна, яшчэ трэба б узгадаць, што ў мяне ёсць сабака, 2 каты і муж, на які таксама патрабуюць час і эмацыйных унёскаў, якіх я вельмі люблю. Вось з гэтага і складаецца маё жыццё, дзе я цяпер знаходжуся. Дзякуй. Слухай, атрымліваецца вот эта вот гісторыя пра 80%, гэта ў Гугле, увогуле такая практыка, ці ты так дамовілася? Такое магчыма? Магчыма, то бок увогуле, у залежнасці там ад тваёй індывідуальнай сітуацыі, на якой пасадзе ты працуеш, ёсць такія магчымасці. Я працую ў HR уже багата гадоў, калі перайшла з сейлоў, гэта такое асяроддзе, яно ўсё ж такі больш расслаблена ў нейкім сэнсе, так? У сейлах гэта таргеты, канец квартала, там асабліва не расслабіш. І там, напэўна, на 80% цябе не адпусцяць. Тут у мяне добрыя адносіны з менеджментам, я добра спраўляюся са сваёй працай. Вось калі я вырашала, што я хачу пайсці далей вучыцца і пісаць свой доктарскі дысер, маё першае такое пытанне было да майго кіраўніцтва, ці ёсць такая магчымасць перайсці на 80%. Бо без гэтага я б, напэўна, нават і не ўзялася, бо я ўжо маю свой уласны досвед і пра бёрнаўты. Карацей, калі хочаш нацягнуць гэтую саву на гэты глобус, на які не нацягваецца, да? Таму такая магчымасць ёсць, адказваючы на твоё пытанне. Гэта не самая такая папулярная магчымасць і будзе залежаць ад менеджменту, ад бізнесу, ад тваёй пасады. Ведаеш, так вот мы з тобой размаўляем 5 хвілін, а ты ўжо упомянула пра дысер, пра HR в Гугле, пра коучынг. Увогуле, з чаго зараз складаецца твоя прафесійная ідэнтычнасць? З якіх роляў на сённяшні дзень? Раніцы ў Дубліне ты з такімі пытаннямі заходзіш. З чаго складаецца мая прафесійная ідэнтычнасць? Гэта вельмі добрае пытанне, і вось калі б у мяне было толькі адзін сказ, каб адказаць на гэта, я б сказала, што я коуч, і вось всё іншае, яно нейкім чынам падтрымлівае вось гэтую ідэнтычнасць, ведаеш? Я коуч, які дапамагае, па-першае, з кар'ерамі, я кар'ерны коуч, але я таксама працую багата з камандамі. Таму вось усё іншае, гэта і мая праца, і мая адукацыя, і мае праекты, і валанцёрскія, і камерцыйныя, яны ўсе нейкім чынам выходзяць з таго факту, што я займаюся коучынгам. Фактычна і доктарская твая таксама пра коучынгі, то бок ты гэта даследуеш нібыта з усіх прызмаў і з розных бакоў. А чым менавіта зараз ты займаешся в Гугле? Таму што гэта галіна HR і програм-менеджмент, усё ж такі пра што гэта больш? Слухай, цікавае пытанне. Вось я, калі рыхтавалася да нашай размовы з табой, нават намагалася перакласці сваю пасаду, як яна б гучала па-беларуску, і, дарэчы, не знайшла добрага перакладу. На англійскай гэта называецца Internal Talent Mobility Partner. Гэта вельмі нішавая рэч, і яна толькі магчыма вось у такіх вялікіх арганізацыях, як Google.
да, мы памятаем, што ў Гугле, я дакладна не памятаю, але блізка на 200 000 чалавек, напэўна, працуе. Вось толькі ў такой аграменнай карпорацыі, да, ёсць каманда нас. Вось чым мы займаемся? Мы такія ўнутраныя кар'ерныя коучы. Мы работаем з нашымі супрацоўніцамі, супрацоўнікамі, дапамагаем ім знайсці свой наступны кар'ерны шлях вось унутры гэтай карпорацыі. Мы праводзім трэнінгі, мы работаем адно на адно з людзьмі, там мы работаем з людзьмі, якія вось самі хочуць перайсці, уже шукаюць нейкі наступны чэлендж. Але мы таксама працуем і з людзьмі, чыі ролі былі скасаваны, да, падчас скарачэнняў. То бок вось мы ім дапамагаем там, ну, ім даецца там час на тое, каб знайсці новую пасаду, вось мы ім дапамагаем там перайсці. І вось гэтая праца, яна такая, я дакладна ведаю, што мне падаецца, больш ні ў адной карпорацыі няма такой каманды. Чаму я ведаю, бо я, канешне, адсочваю рынок працы, што адбываецца, якія там ёсць пасады, таксама хожу на інтэрв'ю калі-нікалі, я ўсім раю, дарэчы, гэта вельмі добрая практыка, асабліва калі вы не знаходзіце ў такім стане, калі вы ўжо тэрмінова шукаеце наступны крок, а вось просто паглядзець, пахадзіць, што нам прапануюць, за што нас пакупаюць, вельмі добрая увогуле практыка. І вось я, да, так зразумела, што такіх менавіта роляў больш няма. Ёсць каманды, якія займаюцца вось менавіта retention, так? Гэта трыманне, ну, не. Трыманне, так, так, всё так, каб там людзі не сыходзілі з кампаніі больш, чым вось там статыстычна, ну, гэта здарова. Програм-менеджмент. Што азначае HR-програм-менеджмент у Гугле? Ну, па-першае, любая праграма, яна ўплывае на тысячы людзей. Ну, то бок, напрыклад, я займаюся падтрымліваю рэгіянальныя нашы праграмы, гэта EMEA, NAPAC. Гэта больш там за 80 рынкаў, так? І прыкладна 40 000 людзей працуюць, ну, мо болей, да, вось у гэтых краінах. І гэта і ёсць наша папуляцыя, з якой мы працуем. Там, умоўна, з гэтых 40 000, там, колькі-то тысяч кожны год падаюцца, там намагаюцца перайсці на новыя там пасады. Гэта і ёсць вось наша таргет-маркет, такі цылёўка, да, з кім мы вядзём нашу падрыхтоўку, працу, каб у іх быў добры досвед, каб у іх былі ўсе інструменты, каб яны ведалі куды, што, як, за чым. Ну і, канешне, каб у іх былі такія максімальна паспяховыя вынікі ўсяго гэтага працэсу, і яны з задавальненнем перайшлі там, у іх атрымалася перайсці на новую пасаду, і яны былі там супер-хэпі. Трэба памятаць, што ў Гугле няма такога трансферу, у тым сэнсе, што ты просто ўзяў і перайшоў, да, таму што ты толькі... Не. Любы кандыдат і кандыдатка, як унутраны, так і знешнія, праходзяць праз некалькі інтэрв'ю. І ў любы момант вось, ты канкуруеш з усімі гэтымі кандыдатамі. Таму той факт, што ты ўжо працуеш у Гугле, дарэчы, канешне, табе дапамагае, бо ў цябе ёсць нейкі дадатковы досвед, да, каб да гэтага ўсяго падрыхтавацца, але канкурэнцыя, яна застаецца, ну, вар'яцкай. Я спадзяюся, што я адказала на гэта пытанне, чым я ведаю, я так слухаю, ну, па сутнасці, ты кар'ерны коуч просто, ну, менавіта ў карпорацыі, да, то бок для патрэбаў гэтай карпорацыі. Твой кліент асноўны гэта фактычна Google. Да. Цікава вельмі. І ты ж сама ў Гугле пераходзіла на розныя пасады. Ой, богі, да. Я ў Гугле плюс-мінус 10 гадоў. Я пачынала з партнёрскай камандай. Я працавала на прыбалтыйскія рынкі СНД прадуктамі манетызацыі. І гэта было вельмі цікава, бо 10 гадоў таму я была першым чалавекам, які вось паехаў у гэтыя краіны і стала налажваць сувязі з там самымі вялікімі выдавенствамі, онлайн-выдавенствамі. Было вельмі цікава. Потым праз пару год я разочаравалася у карпорацыі, у капіталізме, і мы вырашылі з мужам, што гэтую карпорацыю, і мы кінулі, узялі ўсе грошы, што мы там насабіралі за тыя 2 гады, і з'ехалі ў Новую Зеландыю. Там я намагалася быць фотографам. Ну, да гэтага я там 9 гадоў займалася фатаграфіяй, ўжо там трышку то там зарабляла. Гэта не з нуля. Гэта не з нуля. Не, гэта было 9 гадоў падрыхтоўкі. Слухайте, 4 месяцы камерцыйнай жизни мяне вылікавалі з жадання быць фотографам. Я вярнулася, мяне захадханцілі ў карпорацыю. Потым з той карпорацыі мы там 2 гады пажылі ў Новай Зеландыі, у Яху я была. Мы вырашылі, што хочам вярнуцца ў Еўропу. І там зноў-такі прыйшла прапанова ад Гугла, нас рэлацыравалі назад у Дублін. І гэтым часам я выйшла у умоўна technical account management, то бок спецыялістам па праграматик рашэнням. Я выйшла на брытанскі рынок, я працавала з брытанскімі банкамі, з брытанскімі рэкламнымі агенцтвамі вось некалькі гадоў. І вось у гэты час там адбываецца багата рэфлексіі, там розных я праектаў, пілотаў спрабую, і я разумею, што я хачу ўжо больш часу вылучаць менавіта на заняткі, якія
на працу з людзьмі, карацей, не з кліентамі вось, да, умоўна, і з іх аккаунтамі, і там, каб яны больш грошы зарабілі, а я хачу працаваць з людзьмі. І гэта вось натуральна мяне выводзіць у HR, я перахажу ўжо, вось моя наступная пасада ў Гугле, я выхажу менеджерам каманды ў HR Operations, якая займаецца падтрымкай інтэрв'ю ў Гугле, гэта, просто шматмільённая аперацыйная сістэма глобальная, это просто... Я лічу, што мне крэпка пашанцавала вот, папрацаваць у такой мануфактуры агромнай, просто навучыцца, як аперацыяналізаваць багата якіх рэчаў і ставіць працэсы. І вось там я пабыла пару год, мы там пандэмію разам перажылі, там вывелі каманду, пазмянілі працэсы, і вось пасля таго я перайшла вось на гэтую сваю цяперашнюю ролю партнёрам. То бок я ўжо больш не кірую камандай, а перайшла на больш такую сіньер партнёрскую пазіцыю у HR, з'яўляюся ў нейкім сэнсе, програм-менеджерам, адвайзерам. Адказваеш, у мяне было 5 ці 6 роляў унутры Гугла у розных арганізацыях. Перажыла мы 10 рэоргаў, гэта ўвогуле звычайная рэч, то бок калі ты баішся рэоргаў, не трэба ісці ў такія вялікія карпорацыі. І вось на цяперашні момант я, напэўна, знахажуся ў такім dream job moment. Заняло гэта багато часу, каб выйсці на гэта, але вось я шчаслівы чалавек у карпорацыі. Я ведаю, што гэта трыгерная фраза багата для каго, але вось калі вы шукаеце шчаслівых людзей у карпорацыі, я такі чалавек. Клас. Я, ведаеш, так вельмі неяк зачапілася за фразу, я расчаравалася ў капіталізме, пайшла працаваць фотографкай і потым, зразумела, што ўсё ж такі карпорацыя гэта маё. Што з табой там адбылося, Катя? Слухай, там ўсё добра. Дарэчы, ўсё атрымлівалася вельмі добра і натуральна развівалася, у мяне з'явіліся кліенты, у мяне быў нават там на Зеландыі такі невялікі рынак, я там пазнаёмілася добра з людзьмі, нават у мяне там быў прафесійнае агенцтва, якія там мяне ўжо запрашалі там фоткаць івенты. То бок, ведаеш, яно ўсё ішло нармальна. То бок я выйшла 4 месяцы, я зразумела, што ніхто мяне там не хоча, і у мяне ніколі нічога не атрымаецца. Не, усё выглядала, вось што, трэба гэтым займацца, і яно будзе паціху вось усё там выбудоўвацца і атрымлівацца. Але я таксама зразумела, што, і зараз, напэўна, людзі, якіх свой бізнес будуць рагатаць мяне, але хай, будзе вясёла ў іх час. Я зразумела, што я пашла вось у гэтую фатаграфію, мне хацелася трошкі больш крэатыву, хацелася там з людзьмі працаваць. Але я зразумела, што я ўсё роўна ўвесь час буду рабіць тое, што мне кажуць. То бок я ж не свабодная фактычка выйшла ў свет, так? То бок у мяне ёсць заказ. Мне трэба працаваць з гэтым кліентам, мне трэба выканаць гэты заказ, зафалуапіць, атрымаць там грошы, адмінкі гэтай багатай, якую я ўвогуле не люблю. Мяне, дарэчы, вось калі пытаюцца, Катя, пойдзеш ты фултайм коучам, я такая, барані Божа. Ніколі я не буду займацца адмінкай. Толькі калі мяне хтосьці наймець, я найму сабе там, умоўнага прадюсера, да, які вось гэта ўсё возьме на сябе, тады можа. І самае, ведаеш, самае было самотнае з гэтага ўсяго, што мне плацілі так мала, сэнсе, плацілі нармальна, плацілі рыначны тэх, да, але, яно атрымлівалася неяк так мала, што я зразумела, што калі я хачу, як фотограф, там, напрыклад, сваю апаратуру, там, лепшую нейкую, да, купіць, і там і студыю хочацца, слухай, фото, да, абсталяванне, яно ж каштуе, просто там космос. Мае сябры фотографы, як расказваюць мне, колькі гэта каштуе, кажу, а як вы гэту прафесію, выбралі? Навошта? Гэта прафесія для вельмі багатых людзей, слухай. Я такая, так гэта ж атрымліваецца, што мне тут трэба калаціцца слухай, багата, да, улічваючы выхадныя, каб зарабіць, просто мізерны адсотак ад таго, што я зарабляла вось у сваім гэтым кепскім капіталістычным свеце, дзе ў мяне там, ведаеш, там за 6-8 гадзін на дзень з выхаднымі, там з канікуламі, са страхоўкамі, з усім і чым. Я такая, неяк гэта матэматыка не матэматыцца, яно, ведаеш, у маёй галаве. І, напэўна, і гэта было окей, але я таксама зразумела, ведаеш, што вось гэта фінансавая стабільнасць і фінансавы такі спакой, гэта з'яўляецца для мяне большай жыццёвай каштоўнасцю, чым я, напэўна, да гэтага сабе прызнавалася. Ведаеш, у нейкім сэнсе, гэта ж неяк не сэксі, там, турбавацца пра грошы. Я чалавек, які, клапоціцца пра тое, каб у мяне было дастатковая там фінансавая падушка,
і ну гэта нават неяк не модна, да? Модна быць вось гэтым свабодным чалавекам, які там ідзе за сваёй марай, які, нягледзячы на ўсе вось гэтыя жыццёвыя такія прагматычныя нейкія бар'еры, все гэта ведаеш, адкідваем і ідзем вось проста галодныя, прыгожыя наперад. Я зразумела, што мо я бы хацела такім чалавекам быць, ну ведаеш, у сваёй галаве, да, такой артыстычнай натуры, але я чалавек, які з ранніх гадоў там з першай сваёй працы, ну наколькі я магу, я там падтрымліваю сваіх бацькоў. Все мы ведаем, што азначае там, ведаеш, беларускія пенсіі ў раённым цэнтры ў Беларусі, да. Я там пры любой магчымасці, дзе я магу, я там падтрымліваю там свайго пляменніка, дарэчы, да, які зараз у вышэйшай адукацыі. Слухай, я зразумела, што вось у мяне ёсць гэтая адказнасць, якую я не гатова адмовіцца, да, і тым больш я разумела, што чым далей у будучыню, тым гэта адказнасць яна больш будзе расці, да. І вось прыйшлося так шчыра прызнацца, што я не вось гэтая свабодная артыстычная натура, у якой няма ніякіх там за спінай багажа нейкага, да, а вось у мяне ёсць мае фінансавыя абавязкі, і для мяне вось гэта фінансавая стабільнасць аказалась вельмі важнай. Мне такі вельмі важныя рэчы зараз кажаш, таму што па сутнасці тое, пра што ты кажаш, гэта ж как бы не грошы, не самакаштоўнасць, а тое, што ты можаш дзякуючы ім, да, то бок падтрымліваць сваю сям'ю, адносіны і гэтак далей. Все так. І вось і напэўна з гэтага, дарэчы, вось ты таксама закранула, я зразумела, што моя сям'я для мяне зноў-такі дзіўным чынам аказалася таксама з велізарнай каштоўнасцю. Сэнсе, не зразумей мяне не так, што, канешне, я заўсёды ведала, што я люблю сваю сям'ю, да, там, і бацькоў, і сястру, і там, усіх, але вось у гэты момант я таксама зразумела, што ўсе свае жыццёвыя пытанні, такія вялікія, ведаеш, я не магу рабіць у атрыве ад таго, як гэта будзе, як гэта паўплывае, да, там на іх. І зноў-такі прыйшлося сабе прызнацца, што я не вось такі там нейкі дзікі, свабодны, індывідуалістычны чалавек, якому галаву там амерыканскія фільмы нешта нашапталі, да, а я вось давольна такі чалавек, ведаеш, сацыяльнага бэкграунду, сацыялістычнага бэкграунду, у том сэнсе, і з калектыўнай культуры. З вялікай каштоўнасцю сям'і. З вялікай каштоўнасцю сям'і, з беларускай вёскі. Слухай, всё. Вось это і абазначылі, да, вот этот вот. Катя, як дзяўчына з беларускай вёскі трапіла ў Google? Вельмі проста. Открываецца веб-старонка Гугла, открываецца старонка кар'ерная, старонка шукаецца праца і націскаецца вось гэтая кнапуля apply, да, падацца. Слухай, вось тэхнічна я табе ўсе дэталі распавяла. Ведаеш, але ж гэта, напэўна, не тое, што ты маеш на ўвазе. Не, тэхнічна таксама цікава, таму што, ведаеш, там хтосьці можа сказаць, што там толькі па рэкамендацыях, как бы і ў гэтым ёсць сэнс, але разам з тым, то бок. Рэкамендацыі таксама існуюць, все так, я працую ў HR, я вельмі добра ведаю, як працуе наш рэкрутынг, ёсць такая сістэма рэфералаў, все так, калі у вас ёсць чалавек, які добра ведае вашу працу, хай гэты рэферал пададуць за вас, ці гэта павышае вашы шансы. Калі ваша бэкграунд не супадае з тым, што патрэбна хайрынг-менеджеру, ніяк гэта не паўплывае. Калі ваша бэкграунд добра супадае, вы з'яўляецесь ужо і так сильным кандыдатам, рэферал ён, конечно, не пашкодзіць, давайте так шчыра казаць. Але вось гэта, ведаеш, рэлігійная тыпу рэферал, не трэба. Да, і ты абсолютна маеш рацыю у тым, што пытанне пра дзяўчынку з беларускай вёскі не зусім пра apply кнопку, да, таму што, я сама, мы з табой калі рыхтаваліся, да, то бок разважалі пра гэта. Я сама з Салігорску, не вёска, але, то бок, це не Мінск. Вот. Я просто помню свой светапогляд і помню, калі я прыехала ў ліцэй вучыцца, напрыклад, мае аднакласніцы ці там, да, з паралелі дзяўчаты, там, хлопцы, такія, так, мы паедзем вучыцца ў Польшу. А на той момант для мяне Мінск гэта ўжо было дасягненне, што вот, вышэйшы Мінск, там я ўжо не ведаю нават, што можна. І вот тут вот пра вот той светапогляд, тыя перспектывы, якія былі, да, то бок на пачатку, і, тое, з чаго ты вырастала, вот, што ты тут думаеш пра свой досвед, і як ты гэта рэфлексуеш увогуле? Ой, слухай, гэта зноў-такі добрае пытанне. Багата пра гэта пытанне думала. Слухай, это вось не першы раз я яго сама сабе нават задаю. Давай я кантэкст ўсё ж такі абмалюю крышачку. Я з горада Паставы. Гэта не вёска, дарэчы, гэта ваенны гарадок на ўскраіне Беларусі, там побач з Літвой. Нас там, цяперка я не ведаю, на мой час там было каля 20 000 людзей, 23,
некалькі школ. І вось до 15 гадоў я ў Менску была один раз. У 5 класе нас у цырк вывозілі. Всё. І в Макдональдс, напэўна, я помню. Не, тады яшчэ не было. Я была ў 5 класе, тады яшчэ Макдональдс не была. А нават калі ён быў, мае бацькі у Макдональдс бы нікога б не павялі. Слухай. А ўвесь свой час я праводзіла вось паставы, ну, школа паставы, і вось там навучальны год, калі заканчваўся 25 мая, да, ці так. І вось 27 мая мяне адвозілі ў вёску да бабулі з дзядуляй, вёска Дуброва, якую я праводзіла наступныя 4 месяцы, дзе ўсе размаўлялі выключна беларускай мовай, добрай такой вясковай беларускай мовай, дзе мы багата працавалі, багата, богі, гэтыя гароды я проста ніколі ў жыцці я больш не вазьму цяпку ў рукі. І вярталіся там 20 жніўня, 25 жніўня, ведаеш, у краму закупіцца на новы навучальны год і ў школу. Всё. А па выхадных таксама вёска, бо, ну, слухай, там же увесь час ёсць што рабіць. І вось так я жыла сабе, кніжкі чытала, ну, я такім нёрдам была, троху батанам, у што дзе калі гуляла. Ну, то бок у мяне такая была цікавая ўсё ж такі суполка людзей вакол мяне, людзей разумнейшых за мяне, то бок было на каго паглядзець, за кім цянуцца. І ведаеш, вось самы такі пераломны момант, гэта, канешне, быў у 11 класе. Пачалося гэта ўсё ў 10 класе, калі аб'явілі тады, мо ты памятаеш, была такая праграма па абмене, яна называлася IREX. Ну, гэта была праграма абмену школьнікам з ЗША на год. І яна цалкам спансаравалася вось амерыканскім госапаратам, так? І там быў зноў-такі нейкі вар'яцкі конкурс, ну, можаш сабе ўявіць, там 1000 людзей, там абіралі 30-40 чалавек з усёй Беларусі, удзельнічалі там, ну, тысячы людзей. Я вось, слухай, і вось тут багата людзі кажуць, што мне пашанцавала, мне, дарэчы, пашанцавала. Я ў той дзень увогуле не была ў школе. Да мяне прыляцелі мае сяброўкі, такія: «Катя, нам наша настаўніца распавяла, што вось такі конкурс адбываецца, трэба падаць заяўку». Я такая: «Давайте», ну, мы ўтрох там падаліся. І наступны ўжо этап быў у Мінску, то бок, ну, ты адпраўляеш там поштай заяўку, а потым цябе запрашаюць у Мінск, калі ты там далей прайшоў. Мяне запрасілі. Сябровак. А іх не. Блин. Мяне запрасілі ў Мінск, я прыйшла да бацькоў, кажу: «Бацькі, вось тут такі конкурс, ці, ну, я паеду». Мне добрыя бацькі, мне добрыя взаемаадносіны, але я вось добра памятаю, ну, маці такая, яна крыху, ну, абы бяспечна было, але, ну, так увогуле не супраць, да? І бацька такі: «Ай, ну, ведаеш, гэты сыр бясплатны ў ай, ну, слухай». Ён такі: «Я, карацей, хочаш едзь, але я табе грошы не дам». Я такая: «Ну, і ладно, у мяне ж ёсць свая заначка». Я кажу: «Я са сваіх паеду». А у меня заўсёды заначка, там ці дзед, ведаеш, што бабуля, то там, ну, ці бацька там зарплат. Ведаю. Ён такі: «Ну, едь, за сваі едь». Я думаю, мяне такія простыя, ведаеш? Ну, тыпу, проста палкі ў калёсы абы ставіць яны не будуць, але, ведаеш, вось яны натуральна ў гэта не верылі, такія спансараваць гэта былі не гатовыя. І я паехала. Добра, што мяне там мая сяброўка лепшая ўжо навучалася ў Ін'язе, я ў яе, ну, там, на падлозе недзе там, ведаеш, на кілімчыку спала. І вось прайшла гэты другі тур, і там вывешвалі, і гэта адбывалася ў Ін'язе, на тэрыторыі Ін'яза, я памятаю, і там наступным днём вывешвалі спісы на сценах, хто прайшоў на фінальны тур. І там і я просто памятаю вось гэтую, слухай, там просто уяві сабе там гэтых падлеткаў дурных, якія там усе асунуцца кудысьці. І маё імя было ў гэтым спісе, я прайшла ў фінал, і потым было фінальнае інтэрв'ю. І неяк я прайшла гэта інтэрв'ю, і потым ужо з амбасады тэлефанавалі пазней, сказалі, што я прайшла. Мая маці падняла трубку, і да гэтага часу яна мне кажа, што яна пажалела, што яна мне пра гэта расказала, і што я з'ехала. Чаму? Слухай, складанае пытанне. Не ведаю, ведаеш, было такое, тыпу, завумнае. Сядзела б дома, была б шчаслівая, ўжо дзяцей нарадзіла, і я не ведаю. Такое цікавая прастора для меркаванняў. Магчыма, это пытанне да твоей мамы, да, больш. Да, я думаю, што так. Але, канешне, мама у мяне чалавек, яна правільны і этычны, канешне, яна мне ўсё гэта распавяла, і ўсё, там ужо закруцілася. І вось там мне просто за год у мяне парвалася галава. Ну, просто уяві сабе чалавек, дзіцёнак, які вось быў у беларускай вёсцы, быў у Мінску адзін раз там за ўсё жыццё. Ладно, я была ў Магілёве некалькі разоў, у нас там сям'я, да? І тут у Нью-Йорк, да? А потым я просто ніколі на самалёце не была, да? Ніколі за межамі Беларусі не была. І цябе адну з чемаданам, і ты ляціш, ну, там, кудысьці. Умоўна, у Індыану я тады ляцела. І ход там, ён быў розны пра гэты год, мы яго не будзем чапаць зараз, але я зразумела адно. Аказваецца, ёсць такая рэч, як гранты, стыпендіі і сколаршыпы.
І калі ты дастаткова разумны, то іншыя людзі, ну, умоўна іншыя людзі арганізацыі, так, будуць плаціць за, ну, тыпу, сабой цябе не баю, ну, мае сям'і там вельмі абмежаваныя, да, рэсурсы, будуць за цябе плаціць. І я такая, так. І ты зразумела, як жыць гэта жыццё, да, ў гэты момант. І я просто, ну, слухай, я была дзіцёнкам ўсё ж такі, ну, такім разумненькім увесь час, вучыцца мне лёгка давалася, то бок былі нейкія таксама, ведаеш, свае рэсурсы, ну, і сям'я ў мяне ўсё ж такі падтрымлівала, да, то бок яны там не блакавалі гэтыя мары, гэтыя амбіцыі, ну, то бок была гэта падтрымка, гэта вельмі важна, бо, ну, рэсурсы, мне падаецца, гэта таксама вельмі важна, але калі вось няма гэтых першых, да, такіх цаглінак, ну, гэтым падмурку, то і рэсурсы могуць не дапамагчы. І ўсё, і там ужо пакацілася. У мяне першая моя адукацыя, яна была на гранце, моя другая, першая магістратура была на гранце. Ну, а далей я ўжо стала зарабляць багата грошай, мне перасталі даваць гранты. Уже, типу, можеш і сама, да? Да, такі, на, хопіць, мы табе ўжо далі тут нармальны такую, ведаеш, трасу для ўзлёту. Ну, а далей я ўжо сама стала дапамагаць іншым людзям, як магу, можам пра гэта таксама пагаварыць. Так, мне прям асобны блок цікавасці маёй пра гэта. Гэта як дзяўчынка з Беларусі, з беларускай правінцыйнага горада аказалася, ну, глобальную карпорацыю, якую даволі цяжка трапіць. Давай шчыра казаць, то бок там конкурс, яны любяць гэтым хваліцца, тыбу менш, чым за там 1%, багата менш, чым за 1% ад усіх CV атрымліваюць там нейкія прапановы. Ведаеш, агульным адказам таму, што ёсць добрыя людзі, якія дапамагаюць іншым людзям. Ёсць настаўніцы і настаўнікі ва ўсёй краіне, якія вельмі сур'ёзна ставяцца да сваёй працы, нават калі, ведаеш, яны там не ў нейкіх суперліцэях, у супергарадах, а вось у маленькіх паставах мне, ну, па-першае, давай проста вернемся да таго факту, што я сярэдняй школы нумар 1 горада Паставы, да, змагла прайсці шматтысячны конкурс на англійскай мове. Вот, ну, ты ж значыш, што у ця англійская была хорошая, да? То просто уяві сабе, як ну, вось, на якім узроўні павінна была, мусіла выкладацца. У мяне ніколі не было рэпетыраў. Якія рэпетыры, аб чым ты памятаеш? Я ў вёскі была на выхадных. Якой якасці у мяне была настаўніца? У мяне англійская мова вось у гэтых паставах была з 1 класу, з 1 па 11. І вось яна гэта і стала, калі ўжо зусім такі рабіць рэверс-інжынірінг, да? То вось такім білетам у свет, квітком у свет стала менавіта якасная адукацыя ў сярэдняй школе. І вось тут, калі ўжо казаць, дзе пашанцавала, то мне падаецца, вот это адзін з момантаў, то бок ўсё ж такі пра вот эту адукацыйную нероўнасць, мы з тобой таксама пра гэта размаўлялі, пра тое, наколькі важна, у якое асяроддзе трапляе дзіцёнак, і неважна дзе, да, то бок якія выкладчыкі, таму што па сутнасці, ну, нейкая ж выкладчыца прынесла гэтую навіну, то бок яна дзесьці пра гэта чытала, не ведаю, ну, магла проста не прынесці, да, у клас гэтую навіну. Так, ну, хтосьці вось таксама гарыць там сваёй нейкай, да, ідэі, праактыўнай, хтосьці робіць больш, чым там па пратаколу, да, ім там прыпісана, неяк яны вось за гэтых дзяцей там уступаюцца. Да, таму вось. Гэта ж так вельмі кранальна гучыць, знаеш, так... Ну, гэта звычайна, вось я не буду называць імёнаў, але вось гэта менавіта настаўніца англійскай мовы, гэта чалавек, ну, дзякуючы якому змянілася ўся траекторыя майго жыцця. Гэта дакладна так. Тут, ну, нават не павячэнне некое, просто факт. І цяпер ты сама стала чалавекам, жанчынай, которая дапамагае іншым. Можаш расказаць трошкі пра гэтую сваю сферу жыцця? Да, магу. Я просто думаю, як да гэтага падступіцца, дапамагаць людзям. Па-першае, мне падаецца, што мы ўсе дапамагаем адно адному. Ведаеш, мы вельмі ўсе сціплыя такія, але я ўвогуле лічу, што не існуе такіх асабістых шляхаў, дзе просто адзін чалавек сама, ну, усяго дасягае. Так не бывае. На гэтым шляху у цябе заўсёды ёсць хтосьці, хто там падтрымаў, падбадзёрыў, слова добрае сказаў, мо там як па-іншаму неяк дапамог. І вось я стараюся быць такім чалавекам. Увесь час, дарэчы, я там у школе, я памятаю, хадзіла, ну, тады такога слова не ведалі, валанцёрыць, але я там хадзіла ў сваю першапачатковую, да сваёй настаўніцы з гэтых з начальнай школы, да, калі ўжо перайшла ў вялікую школу, хадзіла да яе там з яе дзецьмі вазіцца, напрыклад. Гэта як няня? Ну, не з яе дзецьмі ў школе, з яе новымі шкалярамі гэтымі, ведаеш, я вось пяцікласніца, умоўна, прыхадзіла да яе першакласнікаў і праводзіла адкрытыя ўрокі. Ці там штосьці. Нормально. Ну, типу,
Потым там я слухай, ну дзе там далей, потым ва ўніверы я памятаю улетку ездзіла таксама валанцёрыць у летнік там з дзецьмі з падлеткамі працаваць. І мне, дарэчы, гэта вельмі падабаецца. У мяне, слухай, ну я там хотела сказать, не буду хвалиться, а я буду хвалиться, потому что все мы мусим хвалиться, а хто нас похвалить, калі не мы самі. І вось у мяне быў гэты, ну, група дзяцей там даволі цяжкіх падлеткаў, 12 і вышэй. І ў нейкі момант, слухай, у мяне стаяла wait-ліст, зноў-такі такіх слоў тады не існавала, чарга, каб запісацца ў маю групу. Нічога сабе, слухай. Вау. І вось я, ну, вельмі любіла з імі вазіцца. Увогуле я лічу, што гэта вось моя трохі такая мара, калі вось можна было жыць і зарабляць у гэтым жыцці тым, каб вазіцца з падлеткамі у летніках, я б, напэўна, гэтым займалась. Потым, слухай, я там у універы самім заўсёды вазілася з першакурснікамі неяк. То это да мяне ўжо на 3-4 курсе хадзілі за парадамі, тыпу, а што далей, як там, а якія, ну, тыпу, якія ўзяць крэдіты. Ну, бо была такая амерыканская сістэма, ты сам выбіраеш там што як, і вось залежачы ад што ты там сабе думаў, там можна было, ну, выбіраць. І вось да мяне там хадзілі раіцца, тыпу, як да, ведаеш таго school counselor, ўжо хадзілі раіцца там, типу, а што, як, а куды. На працы гэта, там першая свая праца там была ўжо занята тусіла, там асабліва гэтага не было бачна, як я дапамагаю людзям, але вось пасля Новай Зеландыі у мяне была такая гісторыя, я вось толькі учора, мне падаецца, напісала на LinkedIn. Калі мы вярталіся з Новай Зеландыі ў Ірландыю, пасля гэтага артыстычнага майго выкрутаса, там прайшла эміграцыйны крызіс, і мяне, карацей, дэпартавалі з Ірландыі. Нічога сабе. Назад у Беларусь. Слухай, ну, жудасная сітуацыя ўвогуле, была вельмі страшная. Ну, я, як, слухай, нармальны беларускі чалавек, што я зрабіла у першую чаргу, калі я вярнулася ў Мінск? Ну, па-першае, я схадзіла да дантіста, вырвала зубы мудрасці. Гэта нармальна, правильно? Класіка. Я нармальны экспат, слухай, імігрант. Вяртаешся дадому, ідзеш да дантіста. Не трэба мудрагеліцца. Але ў мяне пасля гэтага яшчэ заставалася як мінімум 6-8 тыдняў нечым заняцца. Пакуль я чакала, як там разруліцца гэтыя паперы, усе працы ў мяне не было. Я вось вырашыла паспрабаваць і падаць грант, ужо грант не на асабісты, а на грант на праграму. І я хацела запусціць такую ментарскую праграму, дзе, ну вось я збіраю ментарскі пул з такіх класных, натхняльных беларусаў па ўсім свеце, з розных накірункаў, ведаеш, там, інжынеры, дактары, дызайнеры, ну, мастакі, хто, стартаперы. І, карацей, збіраю групу вось падлеткаў, там, умоўна, у паставах, умоўна, ці ў іншым любім раённым цэнтры, да, і арганізоўваю вось такі онлайн-ментарынг, да, з задачай, каб паказаць вось дзецям, што ёсць розныя ралявыя мадэлі. А які ты год, Каць, быў? Там плюс-мінус. Не, 17. Калі я вярнулася? Я вярнулася ў 17. Ну, плюс-мінус 17-18. Вось. І, слухай, так яно закруцілася файна, і ладна, і спрытна, і так яно пайшло, і грант мне далі, і бізнес-партнёраў я знайшла, і, карацей, і дзяцей зацікаўленых знайшла, і бацькі былі не супраць, і ментары ў мяне былі проста бамбічаскія з усяго света, і там і дызайн, і брэндинг мне зрабілі бесплатна іншыя валанцёры. Все было добра, все сабраліся, ўжо собираемся, ну, карацей, запускацца. І тут я разумею, што я просто нічога не ведаю, як радзіць ментарынг праграмы. Я нічога не ведаю пра ментарынг. Ну, просто zero. Ну, тыпу, я такая, упс, і гэту... Нешта ты ведаеш, ну, менавіта пра ментарынг хіба. Нічога. На той момант zero. І гэту цалкам апісвае, гэта добра, гэта сітуацыя ўвогуле добра мяне апісвае. Ёсць ідэя, ёсць думка, сабралі варушняк, уже все подпісаліся, давайте, давайте. І такія, а хто ведае, як рабіць? І ты такі, чакайце, зараз, хвілін 5, дайце пагуглю, тыпу, разберемся. Ну, слухай, разабраліся, все нормально. Там, канешне, все гэта мы багата мянялася, год мы гэтым займаліся, вялі гэту праграму, атрымалася она, канешне, не так, як сабе я уяўляла, але атрымалася ўсё роўна добра, было вельмі цёпла і класна. І все, і вось праз гэты год я зразумела, што ніколі ў жыцці я не думала, што я буду інвеставаць свае вакацыі і свае ўласныя грошы ў тое, каб вяртацца ў Беларусь, там, займацца нейкімі беларускімі дзецьмі і атрымліваць ад гэтага проста неверагодны кайф. Это я не магу просто апісаць. Ніколі ў жыцці я не была такая нейкая шчаслівая. Вось. Я такая, то бок, я гэта займаюся ў свабодны час, я за гэта сама плачу там свае ўласныя грошы, а чаму я не займаюся гэтым? Ну, тыпу, напрыклад, каб мне плацілі за гэта грошы. Ну, і ў нейкі момант ты задаешся гэтым пытаннем. Ну, тыпу, а чаму я проста не займаюся гэтым больш у сваім жыцці? То бок, калі я ад гэтага так кайфую,
чаму гэта і не з'яўляецца маім такім асноўным нейкім накірункам. І ўсё, і ў гэты момант, ну, канешне, ўсё гэта хутчэй, ведаеш, распавядаецца, чым гэта адбывалася ў жыцці. Конечно. Але я тут пайшла сабе вучыцца, атрымала сваю другую магістратуру менавіта ў коучынг and personal management 2 гады, пачала сваю практыку, пачала там фасілітаваць, пачала, ну, і ўсё гэтым займалася, стала там самым папулярным коучам у Дубліне у нас, ну, у Гугле, там, самымі высокімі рэйтингамі, багата выступала, праводзіла там і камандныя розныя інтэрвенцыі. Прайшло 2 гады, ну, то бок яно вось у мяне там уже супервізор класны. Я такая, ну, окей. І я такая, чаго ж я сяжу ў сейлах? Всё яшчэ. Слухай, сейлс-бонус добрая прычына, і ўвогуле мне сейлы вельмі падабаліся, любіла камандзіроўкі, ўсё, што з гэтым звязана. Але тут ўсё ж такі ўжо, ну, просто стала настолькі ясна, што, ну, гэта просто не тое асяроддзе, дзе я магу вось займацца тым, чым я хачу, большую частку свайго дня. Ведаеш, вось працаваць з людзьмі на вось напрамую просто з чалавекам перада мной, і я перайшла тады ў HR. І мне вось гэты мой такі коучынг-брэнд тады вельмі дапамог з гэтым, бо гэта быў такі даволі дыяганальны мув увогуле перайсці там сейлоў individual contributor на менеджера ў HR. Гэта было, ну, даволі амбіцыйна так. І я вельмі рада, што там чалавек, які мяне наняў, паверыў вось у мой патэнцыял, і ўсё добра атрымалася. Ну, ўсё, і з таго часу там, а ты ўжо менеджер, слухай, калі ты менеджер, то, канешне, гэта ты ўжо ўжываеш увесь гэты свой інструментарый набагата больш, плюс ты ўжо ў HR, потым я вось перайшла і стала просто ўнутраным коучам. Блин, клас. Я ведаеш, я так слухаю, і все яшчэ я завісла, ну, трошки на тым моманце, калі ты сказала, што такое, ну, меня дэпартавалі, я на 6-8 тыдняў засталася ў Беларусі і вырашыла рабіць мен. Ты ведаеш, это вот умоўна кажуцца, а што яшчэ можна рабіць, да? Ну, это вот про, ведаеш, гэта... Хочацца за цябе сказаць, но я лепш тут запытаю, ведаеш, што ты за чалавек такі? Ведаеш, што тебе... Ну, это про жыццёвую энергію, пэўную. Ну, вот ой, слухай, гэтага паменшылася багата на гэты момант. А ты ведаеш, ну вось ёсць у мяне гэты, што называецца action orientation, да? І пры гэтым я вось чалавек, які выйшаў там умоўна з беларускай сярэдняй школы, да, з пастаўскай сярэдняй школы, дзе тебе вучылі быць выдатніцай, за ўсё там ніякіх памылак. Мне там бацькі рвалі шыткі ў першым класе, калі ты там зрабіў одну памарку там на, ну, типу на старонке, да, то бок, ну вось, ведаеш, гэтыя тиктокі. Вось гэта я. То бок, вось я выйшла з таго. То есть з аднаго боку мяне, конечно, багата вось уклалі вось гэтае вось типу перфекцыянізм, ніякага права ні на якія памылкі, толькі 5, 4 не адзнака. Да, траўма, ну, okay, I know. Так? А з іншага боку, во мне вось ёсць гэта энергія, што тут думаць, ведаеш, ёсць такі анекдот, я по-руску скажу, што тут думаць, прыгаць надо. Ага. І вось гэта я такая, ну, типу, ну всё, разберемся. Я вось той чалавек, які просто ненавідзіць чытаць інструкцыі, даведаеш, вось настольных гульняў. Я так сама. А мой муж любіць. Так вы сошліся, да? О май гад, это ж немагчыма, просто открывае, пачынае чытаць. Ну, хвіліну, ну, 2, я уже просто сышла там на, ведаеш, я такая, а можна мы уже пачнем? А можна мы уже пачнем? А можна мы уже, да разберемся, калі уже, ну, пашлі, давай. І вось, зноў-такі, мне падаецца, што гэта нядрэнна ілюструе і іншы мой падыход у жыцці. То бок 2 часткі цябе такія, да, которые... Да. А цяпер уяві сабе, да, вось гэта частка, а давай уже робім, але робім адразу перфекцыйна. Ой-ой-ой, сколькі напругі. О, богі, колькі тэрапіі. Давай пачнем з таго, што, ну, колькі бёрнаутаў, колькі добрых спраў, якіх я кінула, ну, просто, ну, тым, што я не занялася ім дастаткова доўга, каб пабачыць гэты прагрэс. Ну, ўсё ж такі я спадзяюся, што я вось, ну, час прайшоў, я ўвогуле стала лепш гэта менеджаць, гэта не дзелася, я просто стала лепш гэта менеджаць, але я табе дакладна кажу, што вось калі гэта называецца ў нашай сям'і стан дзікае вока, і калі у цябе ёсць кот, то ты разумееш дакладна, пра што я кажу. Ці сабака. У меня няма кота, але я разумею, пра што ты кажаш. Ёсць, вось, у каго ёсць домашнія жывёлы, все вельмі добра, ёсць гэты стан, калі ты бачыш вось у твайго кота такое... Такое вока, ведаеш, просто такое выпрыгвае. І вось у нас ёсць такое вока у мяне таксама. Калі я такая, у мяне ёсць ідэя, і муж такі, ўжо, ведаеш, трымаецца за стол. Але слухае. Не, слухай, мы каманда, канешне, слухае. І он такі, ну, я такая, ну, і можа быць, што згодна, слухай, ну, вось, я там, тыпам,
адчыняем бізнес, купляем дом, пераязджаем, я кідаю працу, я знахожу новую працу, я еду выступаць заўтра. Ну, тыпу, мяне запрасілі кансультантам, я выхожу таксама заўтра. І ён такі: Каця, абсядь. Не, ну, ён заўсёды падтрымлівае і ўсё іншае. Але вось я і жыву, і вось гэта, ведаеш, просто з дзікім вокам, як мне падаецца, як дыягназ. Вельмі цябе разумею, Катя, я-то называю себе, ну, как это, мания. Ну, это, я говорю, это мой период гипомании пошел. Ну, потому что фактично так и есть. А я вось думаю, што мо яно так і ёсць. Ну, это спектр. Ідзе хвалямі. Карацей, да псіхіатра я не пайду. Мяне ўсё... Да, мяне, па-першае, гэта спектр, па-другое, на што нам ось паталогіі шукаць, дзе іх не трэба шукаць. Абсолютно. А па-іншае, мне падабаецца, таму... Я абажаю перед гіпаманіяй, у меня столькі энергіі. Я вельмі разумею. А пра перыяды дэпрэсіі, калі адпускаем, мы не будзем, да? Они ёсць. Мне падаецца, гэта важна сказаць, што ёсць і перыяды, калі трэба целу, яно такое, ну, я не ведаю, як это у цябе, у меня такое, типа, остановитесь. Всё, просто мяшочкам бух на канапку, і ўсё. Ведаеш, одну такую из апошніх хіба тэмаў, да, которую, ну, просто ты про гэта зараз так сказала, про тое, што ты расла вось у гэтым, ну, такой перфекцыяністычнай парадыгме, рвалі шыткі, ну, тыпу, я, па сутнасці, дзяўчынка з тых жа реалій, да, фактычна у мяне вельмі прыкладна падобны досвед. А, знаешь, я так подумала, ну, ты ж коучыш людзей не толькі, ну, там, беларусак, ну, вокуле, там, савецкі, ну, то бок я разумею. Больш за ўсё, беларусак у мяне менш. Окей. Ці заўважаеш ты такую прям розніцу? Вот у жанчын асабліва, которая, ну, менавіта ў гэтай, ну, это па сутнасці называецца как нарцысічная траўма пэўная, да, то бок што, ну, таму што это штосьці недастатковае, недасканалае. Ці заўважаеш ты розніцу вось тэрытарыяльна, магчыма, да, дзе жанчына расла і як гэта? Ці гэта такая common problem for women? Пачну з таго, што гэта агульная праблема увогуле, і яе можна апісаць тым, што, ну, традыцыйна ўсё ж такі багата ў якіх соцыумах, ўсё ж такі да гэтага часу дзяўчат і дзяўчынак, ну, вось нашага пакалення, напрыклад, якія там нарадзіліся 80-е, 90-е, да, ўсё ж такі больш-менш все роўна расцілі вось у гэтай парадыгме, таму што be a good girl, be a good, да, там, будь добрай дачкой, будь добрай дзяўчынкай, будь добрай, ну, каліжанкай ужо калі там, да, то бок рэдка гэта гучала там, будь там амбіцыйнай каліжанкай, будь там смелай дзяўчынкай, будь там яшчэ нейкай. Не, па-першае, вось ўсё ж такі багата якіх да гэтага часу, якіх краінах ўсё ж такі ёсць вось гэты такі, ну, існуе, да, вось гэта, што дзяўчынку такой растуць добрай дзяўчынкай. Такая, якая прыгінаецца, якая там, да? Такая комфортная, удобная. Комфортненька, каб усім было ладненька, каб сам, ну, тыпу, свае там нейкія патрабаванні, свае хацелкі, гэта, ну, не тое, што другаснае, да, гэта там можа, а і ўвогуле не існуе, да? Але, глядзі, дзе я бачу ўсё ж такі розніцу, што вось гэта эмацыйная адукацыя, да, і вось эмацыйнае рэлігаванне, і ўсё ж такі, ну, там, розныя сямейныя дынамікі з рознымі сямейнымі сцэнарамі, яны ўсё ж такі адрозніваюцца краіны да краіны, да, то бок. І вось па-за межамі Беларусі я бачу большы гэты рэйндж, то бок там існуе і, канешне, ну, рознага, але там ўсё ж такі я больш бачу варыянтаў больш здаровых. Хаця, слухай, я гэта кажу з вялікім такой, ну, тыпу, зорачкай, бо увогуле, я не люблю, ведаеш, я вось не ведаю, не люблю размаўляць вось такімі агульнымі гэтымі катэгорыямі. Я разумею. У мяне сразу ў галаве пачынаюцца выступаць усе сцэнары, калі гэта не так. Я разумею, пра што ты. Бо, напрыклад, у Ірландыі, той самай Ірландыі, напрыклад, да гэтага часу школы аддзельныя мужчынскія, жанчынскія, аборты дазволілі 2 гады таму, разводы толькі 5 гадоў таму, і да гэтага часу, каб развесці, займае 3 гады, кантрацэпцыю дазволілі толькі 30 гадоў назад, і, напрыклад, усё пакаленне, ну, вось нашых маці, умоўна, якія нарадзіліся 50-е, 60-е, у Ірландыі жанчын ніхто не працаваў. І легальна быў закон, што калі ты выхадзіла замуж, ты не магла працягваць працаваць на дзяржаўных пасадах. Як табе такое? Да, 74-го, мне падаецца, года. Так. Это прям вот. Слухай, да, то бок у іх вось нашы равесніцы, гэта і ёсць тое пакаленне, якія пачалі працаваць першы раз. То бок іх маці яшчэ не працавалі. Разумееш, і гэта вельмі адрозніваецца ад таго, як мы былі, да, то бок у нас наадварот, да, у нас мамы працавалі. Для нашых мам яны працавалі, да?
І вось, ну, і калі я кажу, што вось гэта больш здаровыя варыянты, ну, я сама сабой не пагаджаюся, да, напрыклад, вось. Ну, это вельмі такая багата канфліктаў унутры гэтай тэмы, багата канфліктаў унутры гэтай тэмы. Таму, ну, але ўсё ж такі мне падаецца, што паўсюль ёсць гэта тэма, усе кніжкі, якія чытаю, даследаванні, што да, вось ўсё ж такі дзяўчат вельмі часта выхоўваюць менавіта такім чынам, каб яны былі удобныя, да? І гэта, дарэчы, паўсюль. У восходнееўрапейскіх накладаецца проста сумасшедшы перфекцыянізм і нерэалістычныя чаканні. Чаму? Таму што, ізноў-такі я вось скажу зараз расейскай, але гэта добра адабражае тэорыю, дарэчы. Камсамолка? Не, як гэта? Спартсменка, камсамолка, красавіца. То бок, ты працуеш так, як быццам у цябе няма сям'і. У сям'і ты такая маці, як быццам у цябе няма працы. Ну, ці там дачка, ці сястра, ці, ну, іграеш нейкую сямейную ролю, функцыю. І ты яшчэ удзельнічаеш у сацыяльным, да, кантэксце. То бок ты там раней гэта быў камсамол, цяпер гэта мае быць там нейкія іншыя актыўнасці, так? І нашы жанчыны з таго, што я бачу, і я таксама, ну, і я таксама такая, што мы лічым, што гэта нармальна, і што ў нас павінна атрымлівацца на 5, ніякай 4, адначасова па ўсіх накірунках увесь час. І пры гэтым мы павінны выглядаць так, як быццам гэта нам нічога не каштуе. Удобненько, правда? Слухай, ну уяві сабе, ну просто. Не, это трэш, гэта... Я калі-нікалі думаю, слухай, мне там вельмі пашанцавала з маім мужам, ну, мы там разам 15 гадоў, ну, мы каманда, да, ну, то бок, вось, каманда. Я без яго, я, ну, просто прапала, да, то бок, але ўсё ж такі я гляджу навакол і разумею, што, па-перша, не ва ўсіх так, а па-другое, каб у мяне магла быць вось такая больш умоўна традыцыйная жонка. Можаш сабе ўявіць, прыходзіш таму, а ў цябе прыбрана, нагатавана, адзежа памыта, чыстая, там у шафе ўжо вісіць. У краму ўжо сходжана. Калі ёсць дзеці ці там каты, яны памытыя, ўжо сядзяць там, муркаюць, ім там жопы мыць не трэба. Ну, тыпу, і ты такі прыйшоў, адпачыў, ці пайшоў пісаць дысертацыю, такі, ну, я такая, о, богі, каб я сваё жыццё так жыла, колькі б у мяне было вось гэтага, ну, яно ў мяне ўжо цяперака ёсць, але вось яшчэ больш. Так, рэсурсу, энергіі. Рэсурсу, сіл, энергіі, часу, да? У тое, каб укласціся там у свае амбіцыйныя праекты, да? Ведаеш, вось гэта пытанне, а як вы балансуеце сям'ю і кар'еру? Вось мужчынам я гэтага пытання не задаюць. У іх жа няма сямей. Ім же не трэба балансаваць. Слухай, дарэчы, ты зараз сказала, ну, реально ж мужчынам в інтэрв'ю мала такое задаюць увогуле. Немало, не задаюць, Таня. Слухай, так. А жанчынам чамусьці, а як вы балансуеце? І ты такая, ну да, як мне балансаваць чыстую падлогу і маю дысертацыю? Да? І, дарэчы, я табе магу сказаць, што мая сям'я і соцыум цалкам чысціню маёй падлогі ацэньвае як большую каштоўнасць і мяне як чалавека і як жанчыны, чым якасць маёй дысертацыі. І вось у той момант, як толькі я зразумела, што я яшчэ вось гэта ўнутраная мая Каці там, маленькая ці мо не маленькая, таксама лічыць, што чысціня падлогі з'яўляецца люстэркам, ведаеш? Пліта, мне казалі пліта. Мне была пліта. Просто падлога гэта, бляха, сядзіць. І унітаз, слухай, унітаз. Да, слухай, гэта ж, ой, это нават было ў нейкіх, памятаю, у нейкіх часоў, унітаз гэта аблічча жанчыны. Жесть. Я такая, да ну. Ну і карацей, адпусціла. Ну і тэрапія дапамагла. А пра што пытанне было? Слухай, это я просто... Слухай, знаешь, я пачынаю прям злавацца ў гэтай тэме шмат, тому што як пачынаю ўспамінаць. Трэба сыходзіць з этой тэмы. Таму бедныя нашы дзяўчаты, бедныя нашы жанчыны, якія суперталенавітыя, суперкласныя, суперпрыгожыя, суперпрацавітыя, і на іх, ну, слухай, давіць, да, гэты вось ціск, ён існуе ў соцыуме, і самі яны на сябе давяць. Так. І ў мяне вось ёсць некалькі жанчын, якіх я падтрымлівала, вось якраз вось мінулыя там некалькі месяцаў, якія прыхадзілі вось менавіта з гэтым пытаннем, Каць, як вось збалансаваць, як адчуваць сябе шчаслівай і на працы, і вось і ў іх маленькія дзеці, ведаеш, маленькі дзіцёнак, ну, то бок до 5-6 гадоў, якім трэба багата займацца, партнёры ёсць, яны удзельнічаюць, але, ну, удзельнічаюць, слухай, не на 50-50, давай шчыра казаць. Дзеці это ж, да, ну, жанчыны. Ну, ўсё яшчэ, да, то бок, ну, ладно, господи, давай не будзем пра гэта. Я ўпэўнена, што ёсць вельмі класныя бацькі, і цяпер гэта багата мяняецца, усім добрым татам, таты, будьце добрымі татамі, гэта вельмі важна для вас, для дзяцей і для вашых каханых.
І вось я ім задаю пытанне: распавядзі мне, калі ласка, вось як ты ўяўляеш, якой ты мусіш быць на працы, да? Вось як мусіць выглядзець твая кар'ера, твая праца, каб ты сама сабе сказала: клас, вось я малайца, вось я малайца, 5. І яны выдаюць, ведаеш, там такі спіс з багата пунктаў, багата. Я веру, Катя, да. Потым я іх пытаю: клас, дзякуй. А цяпер скажы мне, калі ласка, а вось як ты мусіш выглядаць, каб ты была класнай мамай? Ну, тыпу, вось такой, як ты ў сабе в галаве сказала б, вось так, 5. Тыпу, не адчуваеш сябе вінаватай, не адчуваеш сябе там, да, нейкай, цябе прысаромілі. Вось я класная мама. І там такі спіс на 30 пунктаў, да? А далей пытанне, якое яны не любяць, калі я задаю. Я кажу: скажы, калі ласка, а як мусіць выглядаць працоўная мама на 5? Или пры гэтым я кажу, каб гэта было рэалістычна. І на гэтым моманце мы ламаемся. І ведаеш, вот для мяне гэта, ну, гэта ж шизофренія, да? Калі ў цябе проста існуюць две асобы ў твоёй галаве, і яны ніяк, ну, не могуць дамовіцца, яны ўвогуле не перакрэсліваюцца, яны не могуць дамовіцца. І вось мы багата размаўляем менавіта пра то, як выбудаваць гэтае рэалістычнае чаканне, эмпатычнае да сябе чаканне, пра тое, як выглядае працоўная, там, напрыклад, ну, вось, твая identity, да, як вось працоўная мама, напрыклад. Не айдеал, не ідэальная версія, не такая, як яна там мусіць быць па чыімсьці, да, апісанні, а вось па тым у тваім жыцці. Рэалістычна, колькі ў цябе гадзін на дзень, рэалістычна, якая ў цябе ёсць падтрымка твайго партнёра, рэалістычна, якія ў цябе ёсць фінансавыя там гэтыя магчымасці, там, каб, напрыклад, наняць, да, ну, там, дадатковую нейкую дапамогу. І для многіх такія: слухай, а як жа іншыя, тыпу, ёсць жа нейкая ідэальная жанчына, якая вось, да. Ведаеш, ну, там кіруюць карпорацыяй і дома падлогі мые. Нема такіх не існуе. Я неяк вельмі рада, ну, прынамсі ў маім асяроддзі, ну, інфармацыйным поле больш пра гэта сталі казаць. Ну, прям паказваць, скардзіцца, паказваць, што гэта не так. І, ну, і я прям так шчыра рада, цешуся гэтым, што... Слухай, была такая гісторыя, вось яна мне зараз узгадалася, у нейкі момант. Ведаеш, ёсць вось гэта пытанне: ой, а чаму там жанчыны не ідуць там займацца, ну, умоўна, там, матэматыкай, пісаць дысертацыі, доктарскія. І я памятаю, была такая гісторыя, быў такі кейс-стадзі, мне падаецца, ў Нідерландах, дзе яны бачылі, што вось гэтыя доктарскія кандыдаты, кандыдаткі, ну, тыпу, там адбываецца такі дроп-офф, да, то бок яны кідаюць свае навуковыя працы і, ну, не даводзяць іх да канца, і, дарэчы, іх потым чамусьці вось гэты працэнт яны бачаць, што вось доктарак набагата менш, чым дактароў мужчын, але пачыналі як быццам, ну, больш так роўненька, да, там вось на пачатак гэтага там свайго дысертацыйнага падарожжа. І яны зрабілі, ну, даследаванне, яны ж акадэмікі, апрасілі ўсіх гэтых жанчын, яны такія: слухай, так, а мне дома я не паспяваю гатаваць, мыць і забіраць дзіцёнка і пісаць дысертацыю. І там была вось жанчына, якая тады працавала ў універы, мне падаецца, яна засетапіла фонд менавіта для жанчын, які бы аплочваў нянь. Вау, слухай. І прыбіральшчыц, каб дапамагчы ім, ну, давесці вось іх навуковае даследаванне да канца. Усё вельмі проста, вось табе і адказ. Ведаеш, яно, ну, такое, там няма ніякага сакрэту, мне падаецца, усе ведаюць, што адбываецца, але все чамусьці робяць выгляд, што яно неяк па-іншаму. Што гэта няма, да. Кава. Ну, так. Слухай, давай туды не пойдзем, бо гэта... Не пойдзем. Я ўжо сама так ведаю, што там прямо сум гэта, ведаеш. Давай так будзем завяршаць паціхоньку. І я, калі хочаш падзяліцца, ну, мне сапраўды, вот, дальш так вельмі цікава, ці ёсць нейкія ў цябе планы, не ведаю, прыярытэты на зараз у тваім менавіта шляху, такім працоўным, кар'ерным, хаця я лічу, што аддзяляць кар'еру ад жыцця гэта, ну, дзіўна. Згодна. Вот, таму можа быць увогуле у гэтай тэме, да, у тваіх. Ведаеш, ты мяне зараз прымала ў такі цікавы час, бо у мяне зараз такі праходзіць уласны крызіс, дзе я намагаюся вось перавыставіць гэтыя прыярытэты. Багата чаго адбылося ў маім жыцці за некалькі гадоў, і вось яно патрабуе, ведаеш, такога реконтрактингу. Ну, то у мяне было маё бачанне тое, як і што я хачу там 5 гадоў назад, і я жыла па ім, у мяне ўсё добра ішло, тут багата было перамен, і вось цяпер такі я вось такім пункце, дзе я ўсё гэта пераглядаю і разумею, што вось гэта прыярытызацыя, яна мусіць станавіцца ўсё яшчэ больш такой бязлітаснай. Я ўсё ж такі чалавек, які лёгка вядзецца, счапляецца на цікавыя ідэі, праекты, людзей,
да, і зацягвае гэта мяне. Вось у мяне сёння пятніца, слухай, памятаеш праект, дзе Так. мусіла занимацца вось тым, чым я мусіла займацца. У мяне сазвон з табой, у мяне сазвон зараз будзе са стартапам. Потым у мяне 2 званкі з патэнцыйнымі кліентамі на кансалтинг і бізнес-трэнінгі па менеджменту. Потым у мяне тэрапеўт, і потым мой персанальны трэнер па спорце. Ну, хоть это закончишь день, ведаеш. Ну, я просто, каб ты разумела, мой выхадны дзень, ён больш забіты і заняты, чым мой працоўны дзень. Да, я ведаю, Кать. Таму у мяне багата мар. Я не ведаю, што з гэтага стане планам, але вось такіх новых, да, ну, як новых. Я хачу напісаць кнігу, а мо і не адну. Я не ведаю, як да гэтага падступіцца. Там багата сіндрома самазванкі і інш. Гэта мяне не спыніць, я, канешне, падступлюся. Але я буду хадзіць пра гэта доўга думаць, пакутаваць, сумнявацца, хадзіць ныць усім, але потым усё зраблю. Гэта я таксама ведаю. Хачу напісаць кнігу. Хачу ўсё ж такі дабіць сваю дысертацыю. Слухай, это вось куды ад гэтага дзецца? Это ж толькі 3 гады прайшло, а яна 6, і ж трэба нешта рабіць ёй. Гэта ж немагчыма. Я больш зараз перакінула фокус з індывідуальнага коучинга на камандны, то бок працую з камандамі і з арганізацыямі, дапамагаю ім выбудаваць там камандныя дынамікі, ну, лідерскія трэнінгі, мне вельмі падабаецца, і працаваць таксама з групамі. То бок я вельмі люблю групавую дынаміку, групавы коучинг, гэта вось моя такая новая фаза, да, вось перайсці на гэты ўзровень. Я ўжо рабіла некалькі праграм, яны вельмі добра прайшлі, таму але з усяго гэтага мне трэба зрэзаць палову, як мінімум, таму што праца ўсё яшчэ застаецца працай. Да, full-time job, это ведаеш, как это, ну, амаль full-time. Просто, да, так, типу. Я тебе могу сказаць, што там, ну, працаваць, ну, мусіш, як мае быць. Не, разумею. Стандарты нармальныя, да? Хочацца сацыяльна, там, з людзьмі сустракацца, ведаеш, сябрамі, сяброўкамі. Адказваеш на это пытанне, Тань, я не ведаю. І гэта таксама адказ, ведаеш. Ну, неяк будзе. Слухай, ну, не, само так і трэба. Неяк будзе. Я ж беларуска, слухай, все нормально. Типу, потерпім, і нешта будзе. І на этом будем заканчивать. Ну, давай так. Концептуальны, так знаешь, рассказывали. Ну, потерпім, неяк будзе. Ну, ці яшчэ больш працаваць. Слухай, ну, а што? Ну, гэта ж просто... Вось, дарэчы, я ведаю, што гэта не пыталася. Ці ёсць нейкая, ведаеш, адметная рыса ў беларуса? Вось я, слухай, вучылася, там з International, працую з International за 20 плюс гадоў. Ёсць. Беларусы просто нон-стоп працуюць. Факт. Гэта просто немагчыма. Слухай, ну, не заўсёды гэта там у офісе менавіта там сваім. Просто праца, так, мы працаголікі. Просто калбасіш. Гэта так цікава, ведаеш, і мне мама з татай калінька Катя, ну ты б ужо адпачыла, там ужо ж узрост, я такая, дзякуй, мама, дзякуй, тата. Я кажу, слухай, а як вы мяне навучылі адпачываць? Давайте успомнім маё дзяцінства. У меня мама с папой, яны тады, ведаеш, у іх вочы закатваюцца, яны такія, вырасцілі разумную на сваю галаву. І такія, я кажу, давай успомнім. Кажу, тата, глядзі, у цябе увесь час, ну, праца, само собой, да, ён багата працаваў, і шабашкі. Шабашкі, ну, падпрацоўкі, халявы, на выхадных гэта, ну, ці вёска, ці гэта падпрацоўкі, халявы, увесь час, Тань, увесь час. Ну, то бок, гэта просто было, типа, вось натуральна, ну, такі лад жыцця, да? То бок, ты ўвесь час хасліш. Есть такое слово, вось, типа, хасл. Я кажу, так я ж тое самае раблю, глядзі. Днём працую, а потым у мяне шабашкі, халявы. Я кажу, толькі мои шабашкі выглядаюць, ну, па-іншаму, да? То бок, я не трактор узяла і паехала там камусьці слупы нейкія ставіць, да? А я, типу, такая, ну, падпаехала. В Zoom зашла. Типу, да, зайшла ў Zoom, у мяне там вось кансультацыя там з нейкай арганізацыяй. Ну, і тата смяецца, кажа, ну, дарэчы, да. Ці ён яшчэ мне такі, слухай, ну, што ж ты такая, типу, прямалінейная, цвёрдая, в сваіх такіх меркаваннях, такая аўтарытэтная. Я такая, а з чаго мне было навучыцца? Ты кажу, а давайте успомнім маё дзяцінства. Я кажу, ну, па-першае, ці расціў ты мяне дзяўчынкай-кветачкай, давай пачнем з таго, да, якая просто, ну, там, калбасіла, вадзіла трактар у вёсцы, да, там... Ну, трактар вадзіла? Ну, у нас маленькі такі матаблок был, і гэта была дзіцячая праца. Бо гэта было лёгка, а, ну, типу, разгружаць і нагружаць,
было цяжкая праца, гэта мужыкі займаліся, а я за трактарам сядзела. І іншага, да, багата, я кажу, і я там 16 гадоў сама в гэтым свеце прабіваюся, сама там шукаю нейкія магчымасці працы, сама там дагаворваюся, сама там б'юся. Я кажу, в які момант мне, ведаеш? Резко трэба было стаць кветачкой. Процесна такая, да, я кажу, так, ну ты вже туди вибери, типу, ці на елку злезці, да, ці сраку не ободрать. І ён такі, ну да, до речі, згодны. Я такая, ну да, конечно, ты згодны. Вось і поговорили. Да, не, у нас так нормально, типу. Ну, я про точно. У мяне ёсць такі жарт, ну, гэта я тыран у нашай сям'і, самы вялікі тыран, гэта я. Я кажу, ну, слухай, мне было у каго павучыцца, адвеньце ад мяне. От асінкі не радзяцца апельсіны. Во. Так, я могу сказать, что нормальная у нас нормальная, звычайная беларуская, функциональная семья. Класс. Дякую, Кать.